Доброго ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку. Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. А хто рано прачынаецца і ўключае добраранак, той першым даведаецца самую цікавую інфармацыю. Мы і ўсе нашы гледачы сапраўдныя раннія пташкі. Таму паспяваем зрабіць трошкі больш, чым тыя, хто прачынаецца пазней. Дарэчы, а якую птушку лічаць самай незвычайнай на планеце? Я б назвала самай незвычайнай птушкай калібры. Я ведаю, што калібры самая маленькая птушка на зямлі. А яшчэ яна можа пахваліцца ўласцівасцямі, якіх не мае ні адна птушка ў свеце. Прапаную трошкі палятаць разам з дзіўнымі калібры. Калібры самыя маленькія птушкі на зямлі. Харчуюцца яны нектарам кветак і разам з тым апыляюць расліны. Некаторыя віды калібры лёгка можна зблытаць з насякомымі. Але ў калібры ёсць адна перавага. Калі ідзе дождж, насякомыя хаваюцца і не набліжаюцца да кветак. А вот для калібры вільготнае надвор'е самае любімае. Яны любяць лятаць пад дажджом, і пры гэтым ні адно насякомае не замінае ім збіраць нектар. Прычым калібры добра запамінаюць, з якой кветкі сабралі нектар, і другі раз да яе не падлятаюць. Ёсць і яшчэ асаблівасць. Калібры перасоўваюцца на вялікай хуткасці, прыкладна 80 кіламетраў за гадзіну. Пры гэтым за адну секунду яны паспяваюць узмахнуць сваімі мініяцюрнымі крыльцамі да 80 разоў. Калібры могуць паспрачацца за званне самых каляровых птушак на зямлі. Я б назвала іх самымі зяючымі. У гэтай спрэчцы могуць паўдзельнічаць і папугаі, але калібры хутчэй за ўсё атрымаюць перамогу. Збіраюць птушкі самы салодкі нектар, прычым з самых яскравых раслін. Іх дзюба падобна на іголку, унутры якой схаваны тонкі доўгі язык. Ён імгненна пераносіць нектар ад кветкі ў раток птушкі. Прычым харчуюцца калібры толькі падчас руху. Як толькі спыніцца, страціць магчымасць прымаць ежу. Для таго, каб жвава лятаць, птушцы патрабуецца многа энергіі. Таму за суткі яна насычаецца нектарам, які ў 2 разы перавышае ўласную вагу птушкі. Але ёсць у калібры загадка, якую доўга не маглі разгадаць вучоныя. Гэта ты якое маеш на ўвазе? Большасць калібры жыве ў паўднёвай Амерыцы, дзе цёплы вільготны клімат. І вось што зацікавіла вучоных. Як у птушкі атрымліваецца хутка рухацца і пры гэтым не перагравацца? Можа, калібр мае вентылятар, які ахалоджвае яе? Сапраўды, у птушкі ёсць так званыя вентылятары, якія знаходзяцца каля вачэй, на нагах, пад крыльцамі і на жываце. Яны дапамагаюць хутчэй аддаваць залішнюю гарачыню і трошкі астудзіцца. І яшчэ калібры адзіная птушка, якая ўмее лятаць спінкай. І нават калі яна знаходзіцца ў паветры дагары нагамі. Адным словам, калібры цудоўныя спартсменкі. А чаму бы нам не зрабіць зарадку з героямі ранішняга мультфільма? На зарадку станавіся. Удых, выдых. Ой, здорово! Мы і мультфільм паглядзелі, і зарадку зрабілі. Самы час адпачыць і наведаць канцэрт. А я ведаю, спевы якіх артыстаў мы можам паслухаць. Артыстак-спартсменак, між іншым. Заінтрыгавалі. Не так даўно мы з Лесікам пазнаёміліся з цудоўным ансамблем. Калі ласка, падтрымайце і вы іх сваімі апладысментамі. Адзін, два, тры, чатыры. Хто зможа больш надзьмуць свае шчокі? Калі камусьці здаецца, што жабкі просто так робяць са шчок паветраныя шарыкі, вы памыляецеся. Шчокі яны надзімаюць дзеля таго, каб прыгожа квакаць. Так-так, у каго атрымліваецца добра надзьмуць шчочкі, у таго і голас гучнейшы. Значыць, такое ква-ква будзе чутна здалёк. Аказваецца, любімы занятак жабак – спевы. Прычым спяваюць яны не паасобку, а заўсёды хорам. Спачатку жабкі разам робяць зарадку для дыхання і шчок, а потым ужо пачынаюць спяваць.
А вы заўважылі, што некаторыя спевакі сядзяць адзін на адным? Уявіце, ім так зручна. Здаўна павялося. Яшчэ мільёны гадоў таму жабкі рабілі піраміду. Пры гэтым гучна квакалі і тым самым пужалі ворагаў. І праўда, піраміда, якая квакае і выглядае вельмі незвычайна. Ой, мне такая кампазіцыя нагадвае цумока. Двух ці нават трохгаловага. А на самой справе жабкі проста вельмі сяброўскія. Так ім зручней пужаць недобразычліўца, а яшчэ грэцца. Жабкі любяць цяпло, а калі трымаюцца разам, хутчэй саграваюцца. Прычым жабкам няма розніцы, дзе будаваць акрабатычныя піраміды, над вадой ці ў вадзе. У вадзе практыкаванне рабіць лягчэй. Можна дадаць яшчэ і перавароты праз галаву. А пасля невялікай трэніроўкі можна і адпачыць. І нават трошкі падрамаць. Замест падушкі і коўдры вада. Вочкі закрываюцца, але сны казкі не пачынаюцца. Чаму? Таму што жабкі актыўныя нават падчас сну? Так, яны могуць спакойна паквакаць і ў гэты час. Ай, здорава! Песні жабак можна слухаць бясконца! А чым яшчэ могуць пахваліцца жабкі? Дык гэта скокамі. Тут ім няма роўных. Вядома, зайчыкі могуць паспрачацца. Але няхай царэўны жабкі лічаць, што яны сапраўдныя царэўны спартсменкі. Цудоўная! Ква-ква-ква! Ква-ква-ква! І мне хочацца трошкі паквакаць. Жабкі заражаюць цудоўным настроем. Ква-ква-ква! Дзяўчынкі, калі хочаце, можете працягваць свае ква-ква-ква. А я запрашаю ўсіх на мультфільм. Ква-ква! Мультфильм мы не можем пропустить. Ква-ква-ква-ква! Глядзім! Сябры, паглядзіце на мяне уважліва. Глядзім, Кася. А зараз адкажыце, толькі сумленна, ці нагадваю я оперную спявачку? Каб адказаць на тваё пытанне, трэба паслухаць, як ты спяваеш. Браво, Кася. Трошечки подвучиться і можна виходити на сцену. Адразу нельга? Пробач, Кася, але пакуль што не. Лесік, а чаму ты маўчыш? Я думаю, да каго табе адправіцца, каб узяць некалькі урокаў спеваў. Можа, да птушак. Лепшыя спевакі птушкі зараз паляцелі ў вырай. Пачакай да вясны. Не, чакаць я не магу. Ой, і не хачу. А можа, хто-небудзь жывёл правядзе для Касі майстар-клас? Кася, выбирай. Цудоўнымі спевакамі ў жывёльным свеце лічацца кіты і гібоны. Да каго адправіся? Кіты цудоўна спяваюць, але плаваюць яны на вялікай глыбіні. А я пакуль што не такая цудоўная плаўчыха. Ды ў вадзе моя прычоска можа сапсавацца і вушкі абвіснуць. А да гібона пойдзеш? Чаму не? Толькі я не ведала, што гэтыя мавпачкі цудоўныя спевакі. А цяпер ведай. Гібоны – самыя лепшыя спевакі сярод прыматаў. Я чула, што спяваць маленькіх гібонаў вучаць бацькі. Любімы занятак гэтых малпачак выводзіць мелодыі ўсёй сям'ёй. О, вось гэта артысты. Прычым спяваюць яны адначасова на розныя галасы, але пры гэтым умеюць добра слухаць адзін аднаго. О, так робяць артысты ў сапраўдным ансамблі. Канцэрт гібонаў можа доўжыцца і 2 гадзіны без перапынку. Дакладней, без антракту. Калі гібон жыве ў зоапарку, яго спевы слухаюць наведвальнікі. А для каго гібоны спяваюць у дзікай прыродзе? Аказваецца, для сваіх суседзяў. Сваімі спевамі яны могуць папярэдзіць пра небяспеку ці проста запрасіць іншых малпачак у госці. Цудоўна! А зараз я хачу запрасіць усіх на мультфільм. Сябры, як вам сённяшняя раніца? Яна прайшла хутка, але мы шмат чаго паспелі. А зараз самы час узяць школьныя заплечнікі і адправіцца на заняткі.
Цудоўнага ўсім дня! Добрага настрою і цікавых адкрыццяў. І давайте дамовимося про нашу наступную сустрэчу. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца. Мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку у нашым добраранку! Не праспіце!